26 тысяч рублёў са сродкаў беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў у Брыскай вобласці за апошнія 2 гады выдаткавана на зарабленне некалькіх вадаёмаў агульнай плошчай у 750 гектараў. Добрую справу вырашылі працягнуць і на рацэ Мухавец, непасрэдна ў гарадской мяжы. Сюды з Пінскага раёна прывезлі 600 кілаграмаў так званых абарыгенных видов рыбы. Белый амур для того, чтобы почистить берега от растительности. Карась, естественно, размножающаяся рыба в рыболовных угодах входит на запаса. Но и щука, естественно, хищник должен присутствовать для того, чтобы рыба не дремала остальная и чтобы, естественно, рыболовам можно было половить рыбу. Прыйсці сюды на рыбалку з вудай ўжо можна будзе праз некалькі тыдняў пасля неабходнага каранціну. І такое баўленне вольнага часу поўнасцю бясплатнае. А вось браканьерам будзе пастаўлены заслон. У гэты жа дзень у вобласці новымі прадстаўнікамі воднай фауны папоўніліся і 2 возеры. Зарыблены гарадскі вадаём у Пружанах і возера ў Бярозаўскім раёне. Рыбаки-любители, которые платят членские взносы, они хотели бы получить какую-то отдачу, соответственно, вот на те средства, которые они несут нам как члены БУОР, мы тратим на зарыбление, на проведение состязаний. Белорусское общество охотников и рыболова является федерацией рыболовного спорта. Все команды, которые делегируются, отправляются за пределы Республики Беларусь для участия в европейских, в мировых чемпионатах, они также вот с этих средств финансируются. Работа ў гэтым накірунку будзе працягвацца, абяцаюць прадстаўнікі беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў. У планах не толькі зарыбленне вадаёмаў. Юрый Печл, Роман Филюсич, тэлерадыёкампанія «Брэст».